Паводле Белстату, колькасць буйной рагатай жывёлы ў нашай краіне на канец жніўня скарацілася болей як на 2% ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Колькасць свінняў зменшылася амаль на 10% у параўнанні з мінулым годам. Сярод лідараў паводле скарачэння колькасці кароў сёлета Магілёўская і Віцебская вобласці. Найбольшае змяншэнне свінняў на Гомельшчыне і Меншчыне. Лукашенко аб праблемах жывёлагадоўчага сектару ведае, толькі сёлета ён прынамсі 5 разоў бэсціў чыноўнікаў за страты быдла. Все мне докладываете, что у вас падеж увеличился скота, но вы, как и Саченко твой говорит, мы выровняемся. Не дай бог вы меня, извини, меня разозлите, в этом плане мало не покажется. Я вам по 10 раз говорить не буду. Это неприемлемо, падеж этот. Выглядае, не дапамагае, а агулам з 1995-го, першага поўнага года Лукашэнкі на чале Беларусі, пагалоўе буйной рагатай жывёлы ў нашай краіне зменшылася амаль на чвэрць.